Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы сегодня будем казаць про падзеі с 13 по 19 ліпеня включно. Я пропоную наступные 5 падзеяў. 13 ліпеня День памяти Миколы Ильина. 14 ліпеня заява президента США Дональда Трампа аб сваім расчараванні кіраўнікі РФ, які адмаўляецца спыніць вайсковыя дзеянні ва ўкраіне і 50 днях для заключения перамир'я. 13 ліпеня эскалацыя збройнага канфлікта на поўдні Сірыі. 19 ліпеня всепольскія акцыі супраць нелегальнай міграцыі. І 15 ліпеня 615 гадавіна перамогі пад Грунвальдам. 13 ліпеня было уже 5 гадоў, як загінуў на Донбасе герой Беларусі, герой Украины и Эстонии Микола Ильин. Дзякуй Богу, адбылася акцыя в касцёле Святого Александра в Варшаве. Пасля імшы адбылася імпрэза памяці Міколы, дзе былі выступы, дзе казалі пра яго, казалі пра лёс іншых беларускіх добраахвотнікаў. Хацела падкрэсліць, што Микола Ильин это вельмі важно для всей белорусской нации. Герой белорусского супротива супраць лукашенковской банды. Один з герояў плошчы Кастуся Каліновского 2006 года, які вымушаны был па палітычных матывах з'ехаць з Беларусі и не смог туды вернуться уже. По урадовых стипендиях Эстонии атрымлівает адукацию в Эстонии и атрымлівает эстонское грамадзянство. Ведае шмат моваў, стварае свою фірму, але ж едзе ва Украіну і воюе за Украіну, таму што ён беларускі нацыяналіст. Пры гэтым ён не хацеў забіваць людзей, таму зрабіўся медзікам, таксама сімвал для всей беларускай нацыі. І ягоны запавет, што ён запавёў, каб яго прах был развеяны в 3 краінах: Украина, Беларусь, Эстония. Это показчик того, что заўсёдная идея белорусского национального руха о балто-черноморской супольности мает своего властного героя. На великий жаль, тая война, тая агрессия России супраць Украины, она абсолютно несправедлива. Мы ніколі не даведаемся, колькі беларусаў загінула в боях за Украину. Не про всех мы будем ведаць, но калі эта война раптом спынится. Это трагедия не только для Беларуси, то же самое и для громадян Украины. Я вельмі сумневаюся, что будут агучаны лічбы, колькі людей загинуло. Я разумею, что зараз мора всяких трагедий, проблем, смерти. Але беларуская нация дзеля того, каб была все-таки беларуская перамога, не мусіць забываться про Миколу Ильина. Тому великий дзякуй всем тым, кто ушановывал 13 ліпень памяць героя, бо герои не паміраюць, пакуль про іх памятаюць. Свой да свайго па свае. Шановные беларусы Варшавы, 27 ліпеня День незалежности Беларусі. Калі ласка, прыходзьце о 14 гадзіне до помніка Коперника на штотыднёвую акцию беларусаў Варшавы, дзеля того, каб показать всем, что Беларусь жила, жыве и будзе жить. Давайте разом помершуем наш белорусский народ с Днем Незалежности. 27 ліпеня о 14 гадзіне помнік Коперника, Варшава. Свой да свайго па свае. 14 ліпеня падчас сустрэчы президента США Дональда Трампа с генеральным секретарем НАТО прагучал і рэчы, якія стали самой галоўнай навіной мінулого тыдня. Дональд Трамп не хавал публично свое расчараванне дзеяннями кіраўніцтва России, потому что Россия наносит удары по украинских городах, протягивает ползучую оккупацию Украины и дал режиму Путину 50 дзён для того, как было перемирие. При этом, натурально, никто не ведает, какие будут кроки Злучаных Штатов Америки пасля того, как эти 50 дзён пройдуць. Цікава тое, что в России досыць спокойно поставились до этого открытого ультиматума Дональда Трампа.
Прычым вядомы імперскі дзеяч Дугін, ён наогул гэта расцаніў, што Трамп дал ім 50 дзён для того, каб яны дарабілі все тое, што яны не дарабілі раней. Пуцін маўчыць. Наколькі спалоханы гэтымі пагрозамі кіраўніцтва Расіі, вельмі мала вядома. В Украіне за гэты тыдзень адбыліся дастаткова важныя палітычныя падзеі. Там пайшоў у адстаўку ўрад. Новым кіраўніком урада была зацверджана Юлія Свіридзенка, пра якое досыць мала было вядома да апошняга часу. Яна з Чернігаўскай вобласці, ей будзе толькі 40 гадоў в конце гэтага года. Другая Юлія, потому что весь свет ведает Юлію Тимошенко, якая была таксама прэм'ерам Украіны, газовая прынцэса, гераіня памяранчевай рэвалюцыі. У Юліі Свіридзенкі іншыя, все зусім. І паглядзім, якім чынам будзе выбудавана дзейнасць урада в вельмі цяжкіх умовах, тому што працягваецца і паўзучая акупацыя штодзённая тэрыторыі Украіны, і все больш і больш ударов по гарадах Украіны наносіць агрэсар. Ёсць, конечно, спадзевы, што в звязку з апошняй заявай Трампа пойдуць патрыоты на Украіну. Про это было 13 ліпеня эскалацыя збройнага канфлікта на поўдні Сірыі. Як все кепска ў свеце, таксама паказчык того, што адбываецца зараз Сірія. Як вы ведаеце, там скінулі рэжым Асада. Зараз новы кіраўнік там, Ахмед аш-Шара. Гэта суніцкая большасць, натуральна, правы всех меншасцяў вельмі пад вялікай пагрозай. І 13-го пачаліся чарговыя сутыкнення паміж баевікамі, сунітамі, бедуінамі, з друзамі, якія кампактна пражываюць якраз на поўдні Сіріі. Там ёсць і горад Сувейды, і аднайменная правінцыя. Друзаў падтрымлівае Ізраіль. Вельмі шмат было забітых, тому што афіцыйныя крыніцы казалі о десятках людзей. Праваабаронцы кажуць аб тым, што каля 1000 было забіта в першыя дні збройнага канфлікта. В сераду Ізраіль, які падтрымлівае друзаў, нанес удар по Дамаску, по генштабу, яшчэ па аднаму будынку. Амерыканцы былі супраць гэтага удара, яны настаялі, каб была абвешчана паміж Сіріяй і Ізраілем перамір'е, якое зноў-такі, як я разумею, асабліва ніхто не збіраецца выконваць, бо нічога выпадкова там няма. Это непасрэдна мае дачыненне да таго, што адбываецца ў расійска-украінскай вайне, таму што не все залежыць зараз ад Злучаных Штатаў Амерыкі, бо в Сирии гинули люди, и на великий жаль и далей будут гинуть. Потому что этот конфликт мает вельмі сур'ёзны генезис и будет так само працягвацца. Вельмі небяспечна беларусам просто судить про тыя падзеі, которые адбываюцца в свеце. Мы не маем права быть просто назіральнікамі. Мы заўсёды мусім казаць праўду, мы заўсёды павінны казаць про тое, што і правы народаў, і правы чалавека ёсць тая рэальнасць, якой сёння, на вялікі жаль, не жыве сусвет. І ад гэтага все вот гэтыя праблемы, в тым ліку і вайна, якая ніяк не пакіне Сірію. В суботу 19 ліпеня адбылася всепольская акцыя, якую праводзіла канфедэрацыя супраць нелегальнай міграцыі. Гэтыя акцыі адбываліся в шмат такіх гарадах Польшы, каля 80 гарадоў, в тым ліку в сталіцы Варшаве. В некаторых гарадах, в тым ліку Варшаве, Левіца збірала акцыі пратэста супраць гэтых акцый. Я хотел бы сказать некалькі вельмі важных рэчаў. Зараз больше сотні тысяч беларусаў, якія вымушаны былі пакінуць сваю бацькаўшчыну. Вы не глядзіце тое, што Беларусь гэта еўрапейская краіна, там кіруе ГБшны бандыцкі рэжым Александра Лукашэнкі. І такіх рэпрэсій Европа не бачыла 50 гадоў. Беларусы, якія апынуліся в Польшы, яны павінны натуральна паважаць краіну, народ польскі, і не павінны
быць нейкімі суддзямі, бо тэма нелегальнай міграцыі яна вельмі сур'ёзная. Хацеў бы сказаць, што апошнія прэзідэнцкія выбары якраз паказалі, што это адна з асноўных сёння тэм для палякаў. Референдум гучала на акцыях супраць нелегальнай міграцыі, што людзі, якія прыйшлі на гэтай акцыі, вельмі не хочуць, каб было як в заходняй Европе. І яны цудоўна ведаюць, як ужо в заходняй Европе і да чаго прывяла нерэгуляваная міграцыя з краін Афрыкі, Азіі і Лацінскай Амерыкі. Натуральна, палякі гэтага не хочуць. Нагадаю, што 7 ліпеня ўрад Польшы вымушаны быў вести контроль на межах Нямецчыны і Літвы памежнай. Это якраз звязана з нелегальнай міграцыяй. Хацеў бы нагадаць, што Путін праз банду Лукашэнкі праводзіць гібридную атаку Польшы, Літвы і Латвіі нелегальнымі мігрантамі. І гэтую атаку самастойны рэжым Лукашенко не здольны просто быў бы выконваць. Только з дапамогай Москвы гэта все робіцца. І за апошні час, за ліпень месяц, інтэнсіўнасць гэтай гібриднай атакі значна ўзрасла, яна вельмі бачная. Таму сітуацыя будзе абвастрацца, і беларусам гэтай сітуацыі трэба звярнуць увагу, што на мітынгу Левіцы прысутнічаў і сцяг Весёлкі, і палестинскі сцяг. І мне здаецца, Беларусь і беларусы это зусім іншае. Это еўрапейскі народ, які яшчэ не знішылі. І не трэба, каб беларусаў знішалі. Таму грамадзяне Беларусі, якія вымушаны бежаць былі ад рэпрэсій прамаскоўскага ГБшнага рэжыма Лукашэнкі, яны мусяць в этой сітуацыі падтрымліваць палякаў, якія змагаюцца за сваю радзіму, нават такім шляхам. Свой да свайго па сваем. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сівчыка, мой YouTube-канал. Калі ласка, каментуйце, калі ласка, ставьте лайки, задавайте пытанні. І, може, самае галоўнае, калі хто можа, дапамажыце фінансава, што можна зрабіць па першай спасылцы пад гэтым відео. Свой да свайго па свае. 15 ліпеня, уже 615 гадавіна вялікай перамогі над Тевтонскім орденам. Я хотел еще несколько датаў, якія былі на мінулым тыдні, осветить в этом выпуску, бо была 4-я гадавіна зняволення кіраўніцтва праваабарончага цэнтра «Весна», нобелевского лауреата Олеся Беляцкого, які атрымаў Нобеля, уже будучи за кратамі, Валентина Стефановича, Уладзі Лапковіча. Ёсць на моем YouTube-канале мой выступ на акцыі, якая адбывалась в Варшаве, можете паглядзець. Хотел сказать и про юбилей з дня народзінаў великого беларуского поэта Владимира Дуброўкі, які прайшоў праз ГУЛАГ. Это тое пакаленне беларускіх паэтаў і пісьменнікаў, якое амаль што все было знішчана камуністычнымі рэпрэсіямі. Дуброўка выжыў в ГУЛАГу. Хотел сказать и про День взятия Бастилии, бо нельга забываться просто про правы чалавека, якім коштам гэта все заваёўвалася еўрапейцамі. Але ж спынілася менавіта на даце Грюнвальдскай бітвы. Чаму? Таму што якраз папярэдні усепольскія акцыі, пра якія казаў, іх таксама трэба беларусам каментаваць з той агульнай гісторыі, которая у нас была з нашымі суседзямі. Вы бачыце, што лукашэнкаўскі рэжым, ён абсалютна антибеларускі. Яны нават не выкарыстоўваюць Грюнвальдскую бітву, хаця яны цалкам антизаходнія. Грюнвальдская бітва, яна ўратавала тады Беларусь, таму што да гэтага было стагоддзе нямецкай экспансіі на ўсход. Але калі адбылася гэтая бітва, вялікая бітва сярэднявечча, был спынены націск немцаў да першай імперыялістычнай вайны. Практычна толькі падчас першай імперыялістычнай вайны бот нямецкага салдата ступіў на беларускую землю. А да гэтага былі штодзённыя, штогадовыя вельмі жорсткія сутычкі на працягу шмат якіх гадоў. І ці выжыла б тады беларуская нацыя і іншыя суседзі нашы, то это было вельмі вялікае пытанне. Таму кароль Польшчы Егайла і вялікі князь
літовскі і Вітаўт, яны сапраўды впісалі свае імёны в гісторыю Беларусі, в навейшую гісторыю Беларусі. Это пераможная бітва, дзе мы былі побач з палякамі, з літовцамі, з украінцамі і разам змагаліся за сваю існасць. Я меў мару і зараз маю, каб в сталіцы Беларусі, в Менску, была плошча 3 бітваў. Гэта Грунвальд, гэта Ворша 1514 года, 8 вересня, потому что под Воршей было некалькі пераможных бітваў. І бітва на Сініх водах, калі была вызвалена сённяшняя Украіна з ардынскага палона. Мне вельмі хацелася, каб все такая плошча была, каб беларусы не забываліся, што яны маюць спадчыну ад пераможцаў на наш сённяшні вельмі цяжкі час. Між іншым, раней гэтую бітву все-таки у беларусаў называлі бітву пад Дубровным. Пра гэта сведчаць і нашыя беларускія хронікі. Пра гэта казалі раней нашыя гісторыкі. Мы ведаем, што, напрыклад, літоўцы называюць гэта Жальгірісам. Таму падставы для гэтага ёсць, але ж апошнія дзесяцігоддзі прыжылася так, як і ў палякаў, як і ў украінцаў, бітва пад Грунвальдам. Но самое галоўнае, што гэта была пераможная бітва. І гэта сведчанне таго, што беларуская нацыя сёння павінна не толькі выжыць, але ж і перамагчы. Таму дзякуй вялікі всем беларусам, які даехалі 15 ліпеня сёлета да Грунаўскага поля. Там беларусы былі нашыя сцягі. Таму была, ёсць і будзе Беларусь. Жыве Беларусь!